польскае тэлебачанне прадстаўляе фільм «Каляды кота Філімона». Пайшлі так рана. Ты нешта казаў? Я казаў, што рана. Рацыя, Філімон. Яшчэ надта рана на размовы. Прыстойны кот. Ведаю, ведаю. Спіць увесь дзень, так як ты. Нахабны смаркач. Здаецца, яны вяртаюцца. Гэта толькі Куба, Мацік і Андрусь. Ох, прапрашам. О, прабачце. Гучы врэшце, Яндрэк. Здаецца, яны яшчэ спяць. Тады чаму мы так рана ўсталі? Я таксама паспаў яшчэ. Не капрэйся, Андрусь, ты ж ведаеш, колькі ўсяго нам трэба сёння зрабіць. Ведаю, пазычыць кажух, прасціну, зрабіць зорку, вывучыць гэта. Раптам нехта пачуе, гэта ж таямніца. Мы ж не будзем тут тырчаць, як гэты снегавік. Прыйдзем пазней. Што гэта за таямніца? Прасціну пазычыць хочуць, зорку зрабіць. Зоркі ж на небе свецяць. Праўда, Баніфацы? Святы ідуць, святы ідуць. Як жа пра іх не памятаць, калі водараў столькі вакол, што мышкам не сядзіцца ў норцы. Жывецца мышкам няблага, калі прыходзяць каляды. Міша дола не ецва, кеды швента хоп-за-за. Каты храпуць на печцы. Час брацца за працу. Час спустошыць усе рондалі і запасы са спіжарні. Жывецца мышкам няблага, калі спяць каты. Запасы са спіжарні? Я вам пакажу, дзе мышы зімуюць. Баніфацы, я толькі што правучыў мышэй. Яны спявалі нешта пра святы ды запасы спіжарні, якія яны хацелі выйсці. Толькі мышы забылі, што я яшчэ тут? Я і ты, Філімоне. Ты? Ты вечна спіш. Баніфацы, ты глянь! Я не веру сваім вачам. Такога яшчэ не было. Лес з дзядулям ды бабуляй у хату прыйшоў. Засталося яшчэ грыбам на падлозе пачаць расці. Ялінка, гэта ж сёння ўжо Божае нараджэнне. Сёлета каляды мяне заспелі знянацку. Нічога дзіўнага, ты ж увесь час спіш. Добры дзень у хату. Мы на хвілінку. Мы толькі хацелі пазычыць прасціну. Такую белую, вялікую. А у вас дома няма прасціны?
Ёсць, але мы хочам, каб быў сакрэт. Няма ў мяне сёння часу на жарты. Мы хочам сёння. Дам я вам лепей прасцілу, пакуль вы мне хату не перавярнулі. Калі ласка. Дзякуем. Лепш уцякайма адсюль, зараз пачнецца на поўную. Добра, толькі спачатку скажы, што такое гэтыя каляды? Я пра іх ад раніцы чую. Каляды – гэта такая традыцыя, асцярожная. Кожны для кожнага рыхтуе калядную зорачку. У мяне таксама для цябе ёсць, але я дам увечары. Ой-ой, я тут болей не вытрымаю. Я таксама мушу пашукаць калядную зорачку для Баніфацыі. Колькі іх тут? А куды ты падзелася? Чаму хаваешся, як мышка? Зрэшты, не гэтая, дык іншая. Я бачу, ты таксама снегавік. Прыемна пазнаёміцца. Я не снегавік, я кот. Прабачце, а што гаспадар кот робіць у гэтым снезе? Шукаю падарунак для Баніфацыі. Дык можа, хаця б той Баніфацы гэта снегавік. Я вельмі хачу пазнаёміцца з іншым снегавіком. Баніфацы таксама кот, толькі чорны, як вугаль. Вугаль. З вугалю у мяне вочкі і гузікі. Я ж вельмі прыгожы, праўда? Скажу вам па сакрэце, што я вельмі мудры. Гэта бачна. У маім цудоўным бруху 4 тонны пуху. Ён адмыслова выпаў рана, каб снегавік быў прыгажэйшы. Мае вочы, два вугольчыкі, выклікаюць захапленне ва ўсіх, а хоць нос і з морквы зроблены. Але форму мае казачную. Зайздрасць агортвае кожнага, хто бачыць мой мядзяны качалюш. Калі свеціць сонце, у мяне пачынаецца насмарк, але дастаткова крыху марозу, і я зноў здаровы. У такім выпадку зычу вам марозу і да пабачэння. Як жа холадна. Дрэнны быў бы з мяне снегавік. Коцік, ты змерзнеш на гэтым снезе. Лепш я вазьму цябе з сабою да каваля. Мой каштан згубіў падкову. Чаму? Гэта я зубамі стукаю ад холаду. Такі сёння мароз. Widruje, a w policzki kłuje. Igiełek? Ostrych?
Straszne są chłody. Dość tej pogody. A psik, a psik. Bardzo drogie. А что это? Клиент на кутчу? Добрый день, спадар Коваль. Нам потребная новая подкова. Ведомо, что подкова, я ж боцал не шию. Покажи ножку, коник. Которую? Я ж конь, у меня 4 ноги. Не бы конь, а упартый я косел. Як прихожа, може я змогу схапіць один для Боніфація? Погляди на наш танец, не бойся огню в кузні. Ганариста натопыр свои вусы. Подумай про весну и не думай про завтра. Танцуй радостно с нами, только не опали утро. Цікавае жыццё ў кузні, але не давярай іскры. Калі яна ўпадзе на цябе, можа спаліць тваё футра. Кузні жыццё цікаве, лэч не ўфай іскіркам, бо ці ктура зненацка можа спаць на футэрко. Сыт, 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 сыт. Вы прыгожыя, але надта гарачыя. Я не буду вас браць у падарунак Баніфацыю, бо вы спаліце яму вусы. Добра падкаваны конь цэлы год носіць свае боты. Гэта не пра мяне. Я здзяру іх не меней тыдня. Сядзяць добра. Дзякуй, спадар Каваль, ад мяне і каштана. Так, ад мяне і дзядулі. І вясёлых вам калядаў. І вам вясёлых калядаў. Мруз, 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 шчыпе окропне, зёмп, зёмп, зёмп. Niech kokoń kopnie, mróz, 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 czepia się już nawet płuc. O, a wy tu co robicie? Uszy chcecie sobie odmrozić. Nie, my tylko chcieli pozyczyć kożuch, bo сегодня вечером, это ж секрет. Одни клопоты мне от его. Бярыце вы ўжо гэты кажух ды ўцякайце, бо адмарозіце не толькі вушы, але і нос. Дзякуем. Мы ўцякаем, але ўвечары. А я нічога не казаў. Вось мы і дома. Ты, коцік, бяжы ў хату, а я выпрагу каштана ды дасыплю яму аўса. Няхай і ў каня сёння будзе свята. Дзякуй! Я сёння нейкі балбатлівы. Але, як вядома, напярэдадні раства ўсе жывёлы размаўляюць. Каляды, куця, сёння ўсе пра свята кажуць, а я што? У мяне ўсё яшчэ няма падарунка для Баніфацыі. У маім вялікім бруху 4 тоны пуху. Прыдумаў! Спадар Снегавік, вы такі прыгожы і цудоўны, і ў вас столькі льдзінак. Падаруйце мне адну з зорачкай, тую, што звісае з вашага капелюша. Зайздросцяць усе майму мядзянаму капелюшу. Так, у вас прыгажосці ад гэтага не будзе менш. Ну тады, калі ласка. Дзякуй! Ты паляжы тут да вечара.
Ти нешто сказав, Філімон? Ні, Боніфаці, я тільки захаплявся тим, що дом таки пригоже прибраний. Так, бабуля управилася. Я тільки в око змружить на хвилинку поспів. На хвилинку? Вядома. Узімку дні такі короткі, що не поспіє поважний кот в оком міргнуть, як уже ноч на дворі. А гэта што? Філімон? Ви на яго тільки поглядіте. Усюди прибрана, а ён тут лужини робить. Ти хочеш свято усім сапсаваць? У мене нічого не виходить зусім. Не плач, Філімон. Погляді лепш, як бабуля з дядулем. Ялинку будуть оздобляць. Ялинку? Я ніколи не бачив оздобленої ялинки. А так яна што, бридкая? Не верзілух ты. У лесі зялёным стаяла, шумела ды калыхалася. У доме не зашуміць ужо, але водарам наповніць хату. Гірлянды павесім ды аздобы, срэбнымі ніцямі ўпрыгожым усё. Набліжаецца святочная ноч. Rozrzucę watę dołem, jak śnieg usiądzie kołem, a jak rozrzucę górą, to uniesie się chmurą. Hej, zielony świerku, daj zapachu moc, przyszła pomaleńku najpiękniejsza noc. Яшчэ адна зорка. Хоінка ўбрана, ялінка аздобленая, стол накрыты, можна пачынаць. Глянь, найперш, ці відаць першую зорку. Зяе! Час святочных падарункаў. Гэта дзядуля табе. Я хацеў табе падараваць зорачку, але першая схавалася ў снезе. Другая ледзь не апякла мой хвост, а трэцяя, ты сам бачыў, стала лужынаю. Дурненькі ты. Калі заззяе першая зорка, трэба даваць падарункі, а не зоркі. Гэта старая традыцыя. У мяне для цябе таксама ёсць падарунак. Дзякуй табе, Баніфацы. На лета я таксама прыгатую табе сюрпрыз. Гэта будзе такі падарунак, што ого! Філімоне, ты зробіш для мяне найлепшы падарунак, калі ўрэшце навучышся лавіць мышэй. Ловить мышей? А коляска? Дишь на рыбке, мамы храпке, на пирнике и на бабке. Обвешенная уж хоинка, на мышель самом лечи шлинка. Не чапай их сёння, хай и у их свято будет. Адкуль іх столькі адразу? Баніфаці, выбірай, якую хочаш. Адны турботы з гэтым смаркачом. Thank you.
Боніфаці, глянь, яшчэ одна зорка до нас завітала. Цікаво. Зорки ж не ходять самі. Ратуйся, хто може. Ми хотіли сюрприз зробити. Не плач, Андрейка. Сюрприз же був. Але скончився. Конець калядаванню. Що ти, Андрейка, який конець? Не було ще навіть початку. Надявайте усе знову. А чого ти спалохався, Філімоні? Це ж звичайні хлопці. Зорка вже узиходить. Усе добре уродить. Ми її вітаємо, весело співаємо. Гей, каляда. Каляда. Андрей. Андрей, співай. А коли? Я забився. Не плач. Такий день буває тільки раз на год, коли водор лесу у домі, коли зорка зазяє у темри, і на серці веселей. В людських серцях є якось веселей. Гей, гвяздко, гвяздочко, гей, снігу пушисти, час каражну швечка, іде груз чарчисти, і колента, колента. Пахнет і звіщанем, і ласем, конь до środka chce всунуть głowę. Kury szepczą w kurniku coś basem, ludzie łamią się dobrym słowem. Gwiazdka, gwiazdka z makiem, a barszczyk z uszkami, figa z pasternakiem, pierogi z grzybami i kolęda, kolęda. Skoczył z bali kart w galaretę, pobratały się z makiem rodzynki, a pękate bombki tańcują pośród słodkich pierników z choinki. Hej, gwiazdki, gwiazdeczki, na drzewku migoczą, dzisiaj nawet one mają święto nocą i kolędę, kolędę. Переклад Юля Костіна. Читали Алена Вогнєва та Олександр Леонович.